Нягледзячы на свой даўно ўжо пенсійны ўзрост, 71гадовы Александр Лукашенко усяляк імкнецца прадэманстраваць сваю сучаснасць. Замест пінжакоў ён носіць модны бомбер з красоўкамі, расказвае, як кожны ранак сочыць за тыктокам, а нядаўна дык і ўвогуле упершыню ў сваім жыцці пакаштаваў фастфуд. Зараза вкусная. Прычым, раней Лукашенко неаднаразова казаў, што лічыць піар нечым штучным, а Наталья Эйсмонт, падтакваючы свайму начальніку, заяўляла, што уласным іміджам займаецца выключна ён сам. Президент вообще очень негативно относится к пиару как к явлению. Он к нему относится как к чему-то совершенно искусственному. И у меня в этом смысле, как у пресс-секретаря, нет никакой необходимости придумывать что-то дополнительно, только лишь потому, что президента жизнь построена так, что никакого пиара не надо. Але ж так было не заўсёды. У канцы нулявых вядомы піаршчык Тимати Белл браўся пазбавіць Лукашэнку ад рэнамэ апошняга дыктатара Еўропы, а той узамен мусіў выпусціць палітычных зняволеных, пачаць палітычныя рэформы, змірыцца з існаваннем апазіцыі, ну і заплаціць памагатаму 3 мільёны фунтаў. З гэтай беларуска-брытанскай сінергіі амаль нічога не выйшла. Пасля выбараў 2010-га Лукашенка закруціў гайкі і замест захаду стаў глядзець у бок Масквы, а кантракт з кампаніяй Белла быў разарваны. Большую частку абяцаных грошай лорд так і не атрымаў. Аднак адзін з нешматлікіх вынікаў яго працы мы можам назіраць і дагэтуль. Кажуць, што менавіта Тимати Белл прыдумаў выцягнуць на публіку малодшага сына Лукашэнкі Мікалая, якога старанна хавалі ў першыя гады жыцця. Мэтай было стварыць кіраўніку Беларусі імідж сямейнага і клапатлівага лідара. Ну а атрымалася, як атрымалася. Знаете, да, пиар должен быть у политиков, у журналистов, это наш хлеб с вами и прочее. Но он должен быть в меру и без излишеств. Пакуль Коля быў малым, вакол яго будавалася практычна ўся піар-актыўнасць Александра Лукашэнкі. Удвух яны елі блінцы ў парку Горкага, каталіся на матацыкле, назіралі за вайсковымі вучэннямі і нават ляталі ў Ватыкан да папы рымскага. Але час ішоў, і Мікалай банальна вырас. Калі выязджаць на яго дзіцячай непасрэднасці стала немагчыма, тады Лукашенко выкінуў максімальна нечаканы фокус. Вясной 2020 года Мікалая замянілі на іншага персанажа, без якога цяпер цяжка уявіць беларускі палітычны ландшафт – памеранскага шпіца Умку. Гэта ў чарговы раз мусіла нагадаць беларусам пра клапатлівую натуру іх кіраўніка, але ж атрымалася ўсё наадварот. Справа ў тым, што калі Умка ўпершыню з'явіўся на вясновым суботніку 2020 года, у Беларусі ўжо на ўсю моц лютаваў каранавірус. Аднак замест тэрміновых абмежаванняў Лукашенко травіў байкі пра хакей і лекавыя трактары, а таксама абвяргаў небяспеку хваробы. У выніку беласнежны шпіц кіраўніка Беларусі ператварыўся ў сімвал адсутнасці меры і грэбавання яго гаспадаром не толькі элементарных норм прыстойнасці, але і сваіх жа законаў. Але пра гэта мы пагаворым крыху пазней. У канцы 2010-х з наступленнем эпохі соцсетак і месенджераў аказалася, што лукашэнкаўская прэс-служба на пару з дзяржаўнай прапагандай татальна адстаюць ад незалежных медыа і ананімных тэлеграм-каналаў, а рэйтынг Лукашэнкі катастрафічна ўпаў. Таму 7 лістапада 2019 года у чарговую гадавіну кастрычніцкай рэвалюцыі з'явіўся пул першага. У тэлеграм-канале, прысвечаным Лукашэнку, Наталья Эйсмонт пачала публікаваць інсайды і працоўны бэкстэйдж свайго начальніка, каб дадаць аўтарытарнаму іміджу крыху чалавечых рыс. Спачатку пул першага вёўся ў нефармальнай і жартаўлівай манеры, а яго аўтарка дазваляла сабе сцябаць расійскіх палітыкаў і ўступаць у завочныя дыялогі з незалежнымі СМІ. Менавіта ў гэтым тэлеграм-канале ўпершыню з'явіліся кадры з Умкам, але па стане на вясну 2020-га танальнасць канала значна змянілася, і ён ператварыўся ў звычайны рупар прапаганды. Пазней менавіта ў пуле першага з'явіцца знакамітае відэа, як Лукашенка бегае з аўтаматам, б'е дровы і акунаецца ў палонку, а таксама пырскае сабе ў твар антысептыкам у чырвонай зоне бальніцы. Так, за 6 гадоў Наталья Эйсмонт, якая імкнулася паказаць свайго кіраўніка непасрэдным і прагрэсіўным, змагла толькі адно – прадэманстраваць адсутнасць пачуцця меры.
Пакуль ідэолагі і прапагандысты расказваюць, што беларусы перасталі чытаць незалежныя медыа і давяраюць выключна дзяржаўным СМІ, Лукашенко ледзь не кожны тыдзень згадвае пра так званых беглых і балюча ўспрымае тое, што пра яго пішуць. Ну, понятно, Аленку я не ем, як это беглые наши кажуть, вагу набрал. Ну, думаю, коль вагу скидывать треба, то уже Аленка не подходит. Рогачевская сгущенка тоже. Дарэчы, сучасныя тэхналогіі – гэта яшчэ адна тэма, дзякуючы якой Лукашэнку беспаспяхова спрабуюць зрабіць вобраз прагрэсіўнага кіраўніка. 1 верасня 2022 года ён вырашыў згадаць маладосць і зладзіў для абранных школьнікаў ды студэнтаў адкрыты урок гісторыі. Але ж пачаўся ён з таго, што пажылы выкладчык паспрабаваў уразіць тынейджераў айчынным ноутбукам ад завода «Горизонт». Это первый компьютер номер 1, который мне подарили наши умные люди. Им была поставлена задача пошататься по всему миру, найти самое лучшее, то, что мы не можем создавать какие-то там процессоры, пока программное обеспечение и так далее, самое лучшее. І создать этот компьютер. І гэта, дарэчы, далёка не першы раз, калі Александр Лукашенко спрабаваў зрабіць уражанне на дзяцей. Менавіта школьнікам ён хваліўся Тэслай ад Маска, а таксама віншаваў іх з выпускным на фоне Харлея. Але вернемся да айчыннага ноутбука. Нягледзячы на тое, што пул першага пасля пафасна расказваў, як у працоўным кабінеце Палаца Незалежнасці камп'ютер Apple замянілі на нейкі беларускі, з усяго ў выніку выйшла класічная гісторыя. Ноутбук «Горизонт» аказаўся копіяй кітайскага гаджета, толькі больш дарагой і з вялікай літарай H на корпусе. І хоць пасля пачатку вытворчасці прайшло амаль 4 гады, майстрам па рамонце даводзіцца пакутаваць і замаўляць дэталі да H-бука на Аліэкспрэсе, бо вытворца не дадумаўся разам з гаджетамі замовіць у Кітаі яшчэ і запчасткі. Тым не менш, у верасні 2024 на сустрэчы са студэнтамі БДУИР Лукашенко паказаў яшчэ і свой смартфон, які, як не дзіўна, аказаўся таксама айчыннай распрацоўкай. А где мой этот телефон? Дай мой телефон. Спасибо, спасибо. Вот мне это закрытая связь. Я объясню. Вот я сейчас набрал пресс-секретаря. Тут попросили всех. Ну, У девушки показать. дай девушке телефон, мы поговорим с ней. Вон, сейчас я покажу. Дай ей поговорить с ней. Я сейчас ей нажму, потому что здесь надо вот кнопочку нажать. Смотрите, президент. Какой у вас Да, поговорите с навороченный и Александром сложный Борисовичем. телефон. Ну что, не слышишь меня? Слышь. Здравствуйте, мы с тобой уже поздоровались. Тут и там вас слышу. Ну, спасибо. Такіх апаратаў КДБ зрабіў каля 70 штук, якія з асабістага дазволу Лукашэнкі раздалі топ-чыноўнікам і самым блізкім людзям. Праз тое, што для размоў патрэбны закрыты канал сувязі і шыфравання, гаджет атрымаўся цяжкім і неэрганамічным, але галоўнаму карыстальніку было ўсё адно. Несучаснасць смартфона ад КДБ можа таксама тлумачыцца тым, што яго выпусцілі яшчэ ў канцы 2010-х. Тагачасны старшыня Валерый Вакульчык ганарыўся айчыннай распрацоўкай, якая была ў 3 разы таннейшай за імпартныя аналагі, але нібыта гарантавала яшчэ больш высокую абароненасць інфармацыі. Есть аналогичные телефоны в всего нескольких государствах. У нас значительно дешевле, чем аналоги, хотя по качеству, ну, как минимум не уступает, а по некоторым параметрам лучше иностранных аналогов. Но он также защищен, кстати, и от проникновения злоумышленников, то есть если будет попытка вскрытия, предусматривается самоуничтожение содержимого этого телефона. Але прайшоў толькі год пасля лукашэнкаўскага прызнання і мінулай восенню падчас адной з нарад ён зноў заявіў, што ніякімі тэлефонамі не карыстаецца і прапанаваў міністрам аднавіць папяровы дакументазварот, бо ўсе смартфоны нібыта праслухоўваюцца амерыканцамі. Что мы уже так переживаем за эти телефоны? Лучше с собой не носите их. Не носите, 1000 раз говорил, у меня нет мобильного телефона. Но я как-то живу, даже с Натальей Ивановной разговариваю,
спокойно с ним поговорить, она подъехала на проводную правительственную связь или просто, вот я недавно тебе говорил, сохранить надо телефонную сеть, которая у нас была. Тым не менш, адсутнасць тэлефона не перашкаджае Лукашэнку на словах кожны ранак сачыць за тыктокам. Толькі ролікі ў гэтай сацыяльнай сетцы ён чамусьці не глядзіць, а чытае. Магчыма, Лукашэнку прыносяць тэкставую раздрукоўку пра галоўныя тэмы ці шматлікія звароты па яго дапамогу. Если хоть один мужик вас обидит в эти дни, найдите возможность. Ну, у нас же ТикТок есть. Каждое утро читаю. Иногда до смешного доходит. Но если кто-то обидит вас, вы напишите мне. Я обязательно отреагирую. Калі коротка, то ўзаемаадносіны з сучаснымі тэхналогіямі можна праілюстраваць гэтымі кадрамі. Лукашенко нібыта не супраць іх і нават нечым нібыта карыстаецца, але ж выглядае ўсё гэта так сабе. Стаўшы прэзідэнтам, Аляксандр Лукашенко адразу пачаў дэманстраваць, што ён не толькі справядлівы, клапатлівы і гаспадарлівы, але яшчэ і вельмі спартыўны. Ён гуляў у футбол на цэнтральным стадыёне «Дынама», бегаў на лыжы-ролерах проста па галоўным праспекце Мінска, а таксама махаў ракеткай у шкарпэтках падчас выставачнага матча першых ракетак свету. У выніку з усіх шматлікіх актыўнасцей да сёння дацягнуў толькі хакей, але ўзрост Лукашэнкі няўмольна бярэ сваё, і цяпер матчы яго каманды ператварыліся ў атракцыён для аднаго канкрэтнага пажылога чалавека. Калі Лукашенко знаходзіцца на лёдзе, то па большай частцы проста стаіць у чаканні шайбы, а калі яе атрымлівае, то супернікі яго не атакуюць і нават ад граху падалей хаваюць свае клюшкі. Але калі вы захочаце асабіста ацаніць гульню Аляксандра Лукашэнкі, то ў вас наўрад ці што атрымаецца. Гледачоў на арэне збіраюць з правераных БРСМаўцаў, курсантаў сілавых ВНУ і ябацік, а ў інтэрнэце гульні лукашэнкаўскай каманды больш не транслююцца. У выніку ў тэлеграм-канал «Пул першага» ідуць толькі каротенькія нарэзкі з хаатычным мантажом, каб схаваць тое, што галоўны хакеіст Беларусі насамрэч ужо ледзь рухаецца. Знешні выгляд – гэта яшчэ адна тэма, у якой Лукашенко імкнецца апярэдзіць свой узрост. На публіцы ён пастаянна крытыкуе сваіх суайчыннікаў за любоў да модных брэндаў. И вот смотрю, в первом ряду стоят, мне даже неудобно перед вами. Тут я в этих старых штанах и в этой куртке. Все от Гуччи и Версачи или что там, все одеты. Я только иногда удивляюсь, зачем? Зачем вы тратите на ерунду такие деньги? Свое покупайте, нормально будете носить. Аднак у той жа час, як Лукашенко вядзе бой супраць Гуччи і Версачы, у яго гардэробе хапае рэчаў модных брэндаў. Калі Беллегпрам больш-менш навучыўся шыць касцюмы, то з іншымі элементамі ёсць праблемы. Айчынныя вытворцы так і не змаглі прыдумаць для яго зручны абутак. Таму ў нефармальныя паездкі ён звычайна ездзіць у красоўках Nike Air Force One ці італьянскага брэнда Henderson Baraka. Гэта не прэміяльны абутак і каштуе ён пару сотень еўра, але ж гэта не Сівельга і не Белвест. Што тычыцца вопраткі, то мінулай восенню у Петрыкаў Лукашенко прыязджаў у шарсцяной куртцы дацкага вытворцы Хершела, якая на беларускіх сайтах каштуе звыш 2000 беларускіх рублёў. Яшчэ нядаўна ён амаль паўсюль цягаў рознакаляровыя бомберы, якія шые фірма яго любімчыка Дмітрыя Баскава. Але ад гэтых маладзёжных куртачак яму давялося адмовіцца, відаць праз гумку на поясе, якая падкрэслівала яго незайздросную форму. Але самы любімы брэндавы аксесуар Лукашэнкі – гэта рэмень французскага брэнда Hermes. На сайце вытворцы такі каштуе каля $1000. Аднак у кіраўніка Беларусі можа знайсціся адгаворка, што дарагім рэменем ён карыстаецца яшчэ з нулявых. Тым не менш, любыя спробы Лукашэнкі выглядаць сучасна ці нават модна перакрэсліваюцца яго прэс-сакратаркай Натальяй Эйсмонт, якая выкладае ва ўсё тым жа Пулі першага відэа з дзіўнымі балахонамі ці крынжовымі каўпакамі, якія прыхоўваюць знакаміты зачос. А ў афіцыйных рэсурсах усё часцей даводзіцца карыстацца фоташопам. Варта згадаць і яшчэ адну чуллівую тэму. Гэта адносіны Лукашэнкі да сексуальных меншасцяў. Калісьці крылатай стала яго фраза пра так званых блакітных. Что касается второго, не то розового, не то голубого, который там о диктатуре кричал,
Я так вот, услышав это, подумал, лучше быть диктатором, чем голубым, конечно. Ну, Господь с ним. Лукашенка неаднаразова грэбліва адгукаўся ў бок прадстаўнікоў нетрадыцыйнай арыентацыі і свайго стаўлення ніколі не хаваў, але нядаўна амаль у адным сказе са словамі мярзота і вычварэнцы назваў іх залатымі людзьмі. Что касается геев, ну это извращенцы. Это мерзость последняя. Но почему я об этом не говорю? Ну, я все-таки президент, тут я могу пошутить, не пошутить. У нас этих людей достаточно. И даже не говорю, к сожалению или нет, во власти на очень высоком уровне я тоже знаю некоторых людей. Дай Бог не геям так работать, как они. Вот я вам искренне говорю, ни одной не было отрицательной характеристики. Ни одной. Проверял по разным направлениям. Ну, думаю, что сами своих не защищали там, которые характеристики давали. Думаю, дай перепроверю. Но это мой принцип вообще. Ни разу не было отрицательной характеристики. Ни разу. А самых больших, ну, конечно же, я же фамилии не называю пока. Тут вообще золотые люди. Удивляюсь, думаю, ну как так он мог? Аднак жарты жартамі, але гэта быў у першую чаргу сігнал Лукашэнкі тым самым залатым людзям. Маўляў, мы ўсё пра вас ведаем, але пакуль вы на баку ўлады, то праблем ніякіх не будзе, і таямніцы так і застануцца таямніцамі. Што ж тычыцца не чынавенства, а ўсіх астатніх, то тут Беларусь паціху ідзе па шляху Расіі, і хутка ўсе нетрадыцыйныя адносіны застануцца па-за законам. У кодэкс аб адміністрацыйных правапарушэннях уносяцца змены, якія ўводзяць штрафы і адміністрацыйныя арышты за прапаганду ЛГБТ, змены пола і бяздзетнасці, а Міністэрства інфармацыі ўжо масава забараняе кнігі, якія прама ці ўскосна тычацца гэтых тэм. Але самая яскравая гісторыя адбылася зусім нядаўна. 8 сакавіка гэтага года замест традыцыйнага нядзельнага выхаднога Лукашенка вырашыў зладзіць сабе першы ў жыцці паход у рэстаран хуткага харчавання. Хаця яшчэ нядаўна кіраўнік Беларусі хваліўся тым, што ніколі ў жыцці не каштаваў фастфуд. Вы же любите огороднину. И это надо употреблять. Не чизбургеры, бургеры, гамбургеры или как там называется. Честно говоря, я ни разу не... Вот, чтобы я съел вот этот... И не начинайте, Александр. А что, затягивает? Слушайте, ни разу. Аднак мерапрыемства, якое павінна было стаць трыумфам яго прагрэсіўнасці і імпартазамяшчэння, абярнулася хутчэй правалам і антырэкламай, бо замест прыгожых кадраў атрымаўся танны спектакль, які добра паказаў, як лукашэнкаўцы бачаць сціпласць і блізкасць да простага народу. У закрыты на спецабслугоўванне рэстаран з масоўкай у выглядзе мадэлей са службы пратаколу і прапагандыстаў прыехала куча аховы і нязменная світа з удзелам бізнесмена Сергея Цяцерына і доктаркі Святланы Канашэнка з умкам. Памеранскага шпіца, дарэчы, паклалі проста на стол, напляваўшы на любыя санітарныя правілы і банальную прыстойнасць, не кажучы ўжо пра тое, што па законе з сабакам у беларускія кафэ хадзіць забаронена, але нават у такіх дробязях, як бачым, не да законаў. Ну а галоўны акцёр паводзіў сябе як стары бурклівы дзед, але ў красоўках Nike, і пахваліўся, што толькі 3 разы за ўсё жыццё быў у рэстаране. Имейте в виду, что я первый раз Я все понимаю, поэтому я бы в хотела... Макдональдсе, Макбайне Вообще, да. первый раз. И в ресторане в своей жизни я был, ну, может, 3 раза. В обычных ресторанах, советских там и прочее. Так что для меня это все удивительно. Слушайте, я поэтому очень хочу воспользоваться случаем и все это рассказать лично. Час ад часу гость выдаваў жарты, адпаведныя свайму ўзросту. Это заказ? Да, это заказ. А у меня денег нет, милая моя. Короче, у меня Да, есть, я Геннадий плачу. сказал, Мы что договаривались. Если он только заплатит, то я готов тут все заказывать. Смотри, Николай Геннадьевич, Чем, карточка есть? Прикладывайте. прикладывайте, Николай Геннадьевич. Мгм. Не обманул? Не, Александр. Выходит чек. Покажи, Сейчас, что Обманул. сейчас. Наверное, больше с тебя взяли, чем... Видишь? Сейчас. прерванная операция. Николай Прервано. Геннадьевич, Николай Геннадьевич. Ты даже не можешь... Зачем ты 2 раза платишь за одно? У выніку атрымаўся такі сабе піар,
Бо замест карцінкі сучаснага лідара выйшла нешта падобнае да паходу пенсіянера ў сталоўку. Па іроніі лёсу, перад Лукашэнкам адмовілася працаваць нават сучасная сістэма аплаты праз планшет. Ну а сам ён загадаў перайменаваць каву з варожай назвай «Амерыкана» ў нешта беларускае. І гэта зрабілі менш чым праз месяц. І цяпер напой пазначаны ў меню як «Наша кава». Николай Геннадьевич, кофе, да? Кофе ему, да? Кофе, кофе у нас какой? Лучше американо и небольшой. Добавим. Американо заказ. надо переименовать в белорусский бренд. Да. В скобочках пока пиши американо, Кофе, когда кофе, привыкнут, тогда Черный кофе. да. У выніку грандыёзным поспехам гэта засталося толькі ў калонках Рыгора Азаронка. Нейтральную ж аўдыторыю такім атрымалася хіба што насмяшыць. Іншае пытанне, што Лукашэнку даўно ўжо пляваць на тое, як ён выглядае ў вачах сярэднестатыстычнага беларуса, ці што няўдалы піар можа неяк адбіцца на яго рэйтынгу ці папулярнасці. Таму выходзіць, што чым далей, тым колькасць недарэчнага крынжу будзе толькі павялічвацца.